Всім привітання! Раз, Дякую, два, три, що чотири, прийшли. п'ять. А чому ви Пробачте, а чому ви аплодуєте тільки, коли ми кажемо усім привітання, а коли ми виходимо, нельзя поаплодувати? Да, сьогодні у нас Дякую. судовна публіка. Дякую, що прийшли. Дякую. Вельми радий вас бачити. Ось, дякую. Давайте криху там порозмінаємося. Добре? Криху. Ну, криху, тільки так? криху. Добре. Давайте, хто хоче контролювати розмінку? Хто, ведаєте, як на фізкультурі комусь самому відказному чоловіку кажуть, вийди і пройди. А давайте, добре. На українській мові буде. Бачите, я не спекотний з усім. Поглядім, як буде після... Як вас звуть? Михайло. Після Михайло! Так що, в кого є яка тема про відносини порозмовляти сьогодні? Ні, я маю на увазі розмінку, ну, ось гету, там, подниміть руки, опустіть, ось гету, так. Встаньте. Так, клас. Усі, встаньте! Там губопік під'їжджає. Не допомагає. Добре. А сядьте. Так, дишите. Не дихайте. Ні, ну хутко, я не роблять нічого. Ну, слухай, не роблять, це ж білоруси. Давай, я буду повторяти, О, клас! Білоруси в Польщі мало що роблять. Так, підійміть. Все, дякую. Все, почалося. Українець вельми вольно відчуває себе серед білорусів. Дякую, Михайло, вельми спекотно стало. Так, на самой справі, правильно сказав, яка тема сьогодні? Стосунки. Стосунки у нас тема сьогодні. Ось, хто в стосунках? Поаплодуйте, будь ласка. Вау. А хто ні? Ось класні люди на межі самогубства. А хто у стосунках, хто прийшов з своєю парою сюди? О, ви разом прийшли? Михайло, ви разом прийшли? Ви тут упереді сидите, тому я до вас буду звертатися час, коли ви не супер. І як ви познайомилися, коли не секрет? Бамбл? Як? Бамбл? А Бамбл це що? Це Тіндер. А, Тіндер. Як Тіндер, ви і як почали ви розмовляти там? Коли... Ну, як це було? Привіт, тому що я пишу привіт, ніхто не відказує, наприклад. По-іншому, там в Бамблі має написати дівчина спочатку. Дівчина спочатку потрібна. Сексизм. І що ви написали, пробачте? Ось я буду користатися Бамблом, я не буду писати привіт, і я такий, пизду. Не буду відказувати. А як ви написали? Привіт. І як ви відказали? Я не сказав. І ось ви тут. Коли ви знайомитеся у Бамблу ці Тіндери, після того, як ви зустрічатися починаєте, усе видаляєте приладу? Нащо? Ні? Ні? Навіть коли одружений був, не видаляв. А, не видаляють? Ну, от коли дружні? Ну, є таке поняття, як етична немоногамія, наприклад, коли ви словами через рот домовляєтесь. Ой, хтось осуджає, я почув. Хтось осуджає там. Ми можемо повернутися до теми хлопець-хлопець, ще більше будуть осуждати. Ну, ні, тут такого немає. Ми білоруси гомосексуальні люди. У нас у гімні новому написано так. Ну ось, як ви зрозуміли, буде така тема, і у нас подарунки будуть тим, хто більш за усіх з нами буде розмовляти. Так, у мене є кепки. Любите кепки? Так, ось така. Ось така кепка. Ось така. Вчора за 700 злотих продали на українському стендапі Алли Волкової. Таку? Ну, на аукціоні. Таку на українському? Так. Стендап аукціоні? Ну, стендап Алли Волкової, це українська стендаперка, Ага. вона вже виступала в Одесі І Плані. ж за скільки вона продала? За 700 злотих. За 700 злотих. Ось 700 злотих коштує така кепка.
Таму калі ласка размаўляйце, гутарыце з намі. І яшчэ у мяне ёсць яшчэ, калі вось гэта не зразумела, дзяўчыне ці хлопцу. І ёсць яшчэ кепка, вось такая. Што? Яна каштуе 500 злотых. А чаму не вагіна? Почему? Что? Женщина дешевле, чем мужчина. Таму што тут вочы. Не, ну а што такое? Ну 500, ну добра, гэта каштуе 1400 злотых. Так? Вам падабаецца? Дзякуй, шикарно. Будете больш гутарыць, атрымаеце такую кепку і вось такую кепку. Все, так, твой падарунок? Так, падарунок ад мяне. Я просто не ведаў, што падарыць. Я зайшоў в одну краму, дзе звычайна прадаецца всялякая херня такая на любоўную тэматыку. Ну, там звычайна бывае такое. Это просто ракеткі, граць удвох. І я просто калі паглядзеў на гэтую, як это назваць, нават не ведаю, авоську гэтую, я зразумеў, што тут чагосьці не хапае. Ну, типа, я дадаў туды... Можеш патрымаць, калі ласка. Я дадаў сюды бутэльку. Ну, гэта не реклама, але пан Тадэуш, я не знайшоў больш беларускай гарэлкі ў польскай краме, таму вырашыў, што гэта будзе пасаваць. Ось, у меня есть гісторыя пра самае крынжовае спатканне ў маім жыцці. Гэта было недзе гадоў 5 таму, вясна, мне тады толькі споўнілася 30 гадоў. Я там пазнаёміўся з дзяўчынай у Тіндары, спісваліся. Ну і карцей, прыходзім на спатканне, развіртуаліваемся з ёй, і тут мяне чакае такі сюрпрыз. Ну, по апісанню старонкі, ей было там 31 год, все такое, типа нормально, толькі на год старэйшая за мяне, типа ок. Але по факту на спатканне прыйшла жанчына 40+. Як бы тут нават справа нейка там эйджызма ці чагосьці, але Не, у гэтым і ёсць справа. ну так, але не толькі ў гэтым. Галоўнае для мяне было тое, што я я сутыкнуўся з падманам канкрэтным, ведаеш, ну як бы там, як ты можаш там з чалавекам штосьці там пачынаць будаваць, калі ўжо там Калі я бу 40. Слухай, я не супраць таго, каб сустракацца з чалавекам, які старэйшы за цябе. Гэта ўвогуле нармальна, асабліва калі там ён багаты, яму мала засталося. Гэта нармальна. Але тут проста я сутыкаюся з падманам. Для мяне гэта адразу такі чырвоны сцяжочак, адразу такі нейкі крыж, я такі типа все окей. Ну а як ты ў перапіскі зразумееш, што 40 гадоў чалавеку? Я ў перапіскі ніяк не зразумеў. Яна дасылае гэтыя адкрыткі. С Пасхай. Не, насамрэч перапісцы ўсё было супер, як бы там ввогуле все было нормально, мы з ёй нормально гутарылі, ніякіх там падазрэнняў не было. Мне быў толькі адзіны момант, які ў меня выклікаў такое падазрэнне. Ось. Гэта тое, што калі я яе запытываў, дзе ты працуеш, чым ты займаешься, яна з гэтай тэмы з'язджала ўвесь час. Типа, яна неяк так спрыгивала з гэтай тэмы. І ведаеш, і мне гэта засмучвала тым, што в апісанні ў профілі ёй было напісана, што яна скончыла юрфак. Ну, я нагадаю, што гэта было ў Мінску, типа, ведаеш, чывіха ў Мінску скончыла юрфак і не кажа, дзе яна працуе. Я такі, я адразу на нейкую там параною падсел, типа, можа ментоўка там ці яшчэ там што-небудзь такое, нейкія органы там, типа. І я для себя вырашыў, калі мы з ёй сустрэліся, спаткаліся, я ўжо бачу, типа там нічога не свеціць, але для себя вырашыў, я даведаюся, дзе ты працуеш, типа я просто гэты вечар вытрачу на тое, каб даведацца. Я пачаў, уже офлайн пачаў яе даставаць, распытываць, дзе ты працуеш. Карацей, яна раскалолася, аказалася, што яна працуе карацей судовым экспертам па дактиласкапіі. То бок яна сапраўды працавала в органах, але там Так яна напісала, тому што гэта шмат пісаць трэба, не? Ну так, карацей, гэта чалавек, які выносіць судебныя экспертизы, ось там ось, і працуе з адбіткамі пальцаў, ось такая фішка. Я гэта пачуў, ведаеш, там як бы все роўна гэта як бы не в ментоўцы яна працуе, тым не менш гэта, ведаеш, все роўна гэта органы, все роўна працуе на рэжым. Я, ведаеш, пачаў яе так трошки троліць на гэтай тэме, на гэтай глебе. Так трошки, ведаеш. А трэба нагадаць, што гэта было 2019 год. Гэта было да ўсіх падзеяў 2020 году. То бок
20-й год нам паказаў, што як бы і ў сістэме і на рэжым таксама працавалі нармальныя людзі, якія пасля 20-га звольніліся, тому што ўжо не змаглі гэта цярпець. Вось гэтая жанчынка, яна была акурат такі добрым прыкладам не гэтым. Яна наадварот была жорсткая, аказалася ж лукашыстка такая, просто адбітая ябацька, блин. Ну, тады яшчэ паняцця ябацькі не было, яна была прота-ябацька. Потому что, причем, ну, настолькі адбіта, у нее былі такія наратывы, які нават, ну, просто нават у прапагандыстаў таго часу не было такога, ведаеш, у нее там просто там вось там габрэі, яны кіруюць усім светам, яны кіруюць Амерыкай, Амерыка хоча захапіць Беларусь. Пэўны момант яна кажа: слухай, а чаму вы ўсё пра мяне і пра мяне кажам? Давай пагутарым пра цябе. Я такі: ну окей, не пытанне, давай задавай пытанні, якія хочаш. Тут яна кажа такую фразу: а навошта мне штосьці цябе распытваць? Я і сама магу распавесці пра цябе. Як бы гэта не тая фраза, якая ты хочаш пачуць ад чалавека, які працуе ў органах. Ну, типа, На першым спатканні. На першым спатканні. Карці, аказалася, што ў ёй ёсць такое хобі. Яна займаецца хірамантіяй. Ну, хірамантія, хто не ведае, гэта вся вось гэтая хрень, там, дзе лінія жыцця на далоні, там, лінія здароўя. Ну, тое, што ў стасунках і робяць. Ну, так. Я їй даю свою руку, і вона починає мені там ось вивчати всі мої лінії там этого життя, і недзе тягом 10 хвилин видає інформацію про мене. Там, типа. І я просто в шоку, тому що вона, все, що вона каже, там на відсотків 99 супадає. Ну, то бок там у тебе есть мать, ты ходил в школу, там, займаешься анонизмом, сидишь у Тиндера. Не, на самом деле, без прикола, яна выдае. Займаюся анонізмом, гэта я на павачах зразумела. Не, ну просто у моменте, просто present continuous. Не, ну, карацей, яна, калі без прикола, просто выдае там мою біяграфію, якая там супадае на 99%. Там склад сям'і, чым займаўся, там усялякае такое. Ну, просто яна такую выдае інфармацыю, якую, ну, немагчыма ніяк дастаць там просто. І кажа мне: слухай, ну гэта насамрэч, гэта все реально працуе, гэта вельмі дапамагае. Вось мне, напрыклад, гэта вельмі дапамагае ў працы. Я кажу: а як табе гэта дапамагае ў працы? Яна такая: ну як? Ось есть нейкая крымінальная справа, ось там ёсць там падазраваны па гэтай крымінальнай справе. Ось следчы не ведае, вінаваты ён ці не. Прокурор не ведае, вінаваты ён ці не. Суддзя не ведае, вінаваты ён ці не. А я ось пагляджу на яго адбіткі пальцаў, пагляджу на яго вось усе гэтай лініі жыцця. Я адразу разумею, вінаваты ён ці не, і раблю сваю там экспертызу. Я такі чую гэта, такі: чакай. Ты хочаш сказаць, што проста цяпер у беларускіх турмах сядзяць людзі, якія там апынуліся, у тым ліку дзякуючы ось тваім судебным экспертызам, якія будаваліся на хірамантіі? Яна мне на гэта кажа: ну слухай, ну чаму сядзяць? Ну, ты ж ведаеш, якая у нас краіна. Некаторых ужо і расстралялі. Гэта хлусня. Яна сказала пасля гэтага, што яна пажартавала так. Ну, типа, ну, яна ўбачыла мою такую ахіревшую рэакцыю пасля такая... Гэта што, яна затроліла троля? Атрымліваецца так. Ну, карацей, яна сказала: нібыта. Да нічого не было, блядь, што вы достали? Я з лукашысткай ніколі. Для мяне гэта не проста чырвоны сцяжок, гэта чырвона-зялёны сцяжок. Ну, карацей, яна мне сказала, што ой, я так пажартавала, насамрэч там невядома нікога там не расстрэльваць, а нібыта калі выношу судебныя экспертызы, я там як бы там максімальна типа ну, адэкватна падыходжу да справы, там аб'ектыўна, то бок ніякай прадузятасці, але, ну, типа, такую інфармацыю закінула. Больш за тое, як яна сказала, я не ведаю, можна гэтаму верыць ці не, тому што гэта выключна з яе словаў. Гэта жанчына была эксперткай у судзе Канавалава і Кавалёва. Вось гэта людзей, якія расстралялі за тэракт, ну, нібыта, якія яны ўчынілі ў мінскім метро. Нібыта яна гэта выносіла. І як гэта адбывалася? Типа суддзя слухае хлопцаў і пасля такая глядзіць на яе, і яна такая...
У яго лінія тэрарыста. У мяне ўвогуле не было амаль спаткання ў жыцці. Што? Я 2 разы пайшоў, гэта было вельмі сумна, і я больш не хадзіў. Што? А ў стасунках апынуўся вось так, спаткаўся там... Не, але спаткаўся, ну, блин, як гэта сказаць? Ну, давай, ну я дамаўляўся... Ну, на секс, так, добра. Спачатку быў секс. Што? Што такое? Дзякую, вялікі дзякую. Не, ну просто, гэта, давайте так, спаткаюцца ўсе для сексу, так? Так? Гэта ёсць такое? Усе для сексу спаткаюцца. І калі спаткаюцца, давайте сустрэнемся спачатку вось у гэтым кафе, пагутарым, і ты зразумееш, што не трэба са мной занимацца сексом. Мне это нахуй здалося. И не кажите только такое, что только вось хлопцам только секс патрэбен. Гэта не так. Вось я могу вам сказать, напрыклад, пасля сексу, так, вось пасля сексу, напрыклад, мне ніколі секс не патрэбен, а дзяўчынам заўсёды толькі секс і патрэбен. Мова фактаў. Факт. Хлопцы, факт? Дякую. А у вас что там, были, мабыць, крынжовыя спатканні ў жыцці? У кого были похлопать? Не, Микита, у тебя были. Для что? Дауна? Недавно, так. Я сапраўды так пачуў, пробач. Так, Микита. Сустрэўся з дзяўчынай? Яна праз 10 хвілін размовы пачала гаварыць, хто у нее быў з партнёром. А, пачала адразу пра сваіх мінулых партнёраў? Не пра мінулых, пра мінулых. А про цяперашніх. Пра мінулых, она рассталась с парнем и Так. сказала, что я пошла блядовать. Начала перечислять там грузины, дагестанцы, чеченцы. А, нацыянальнасці, амаль. І у множным ліку? Это грузины, дагестанцы, чеченцы, один китаец. Так, и что? И просто перелечила и пошла. И пошли дальше. А что? И она сказала, ну, звычайно такое бывает, что ось перелечила, и все, на тебе скончилась блядовня, мы уже у сур'ёзнасці. Так і було, я нашукаю. Не шукаю, ну клас. Ну, тады віншую, Мікіта. Ну, гэта чырвоны сцяжок, так? Калі пералічваюць, хто быў. Ну, я не разумею просто, ну, звычайна так хлопцы робяць, адразу такі, о, у мяне былі ўсе, і дагестанцы. Не, ну добра, ну хлопцы звычайна так хвастаюцца, не? А дзяўчыны так не робяць. Дзяўчыны звычайна кажуць, ніколи. Не? Ну, а що, Два. І Мікіта. Добре, ось такое питання. Стосунки. Ну, я двойчы быў у стосунках, і скончыліся яны по-рознаму. Апошнія стосунки мяне скончыліся так, балюча для мяне. Але мне толькі пасля апошніх стасункаў. Пасля першых я думаў, блин, стасункі хуйня. Пасля апошніх стасункаў я падумаў, кахаць прикольно. Мне спадабалася. Але што мне падабаецца больш за ўсё ў стасунках, тое, што толькі ў стасунках я разумею, які я дурань. Ну, як чалавек. Таму што калі я адзін, я гэтага не ведаю. Калі былі першыя стасункі, я гэта таксама не разумеў, таму што пасля першых стасункаў ты такі думаеш, ну, гэта ўсё яна. А пасля другія патрэбны, каб зразумець першыя стасункі, мне здаецца так. Другія стасункі патрэбны, каб зразумець першыя. Хто разумее, пра што я кажу? О, ёсць такое, так? Ёсць такое. Пасля другіх стасунках ты такі, гэта ўсё я быў заўсёды дурань, разумееце? Разумееце? Скільки років? Першыя стасункі былі 6 гадоў. Мне сколькі років? 32. А ти зараз у стосунках? Не, я не ў стасунках. Вы чуете, что я кажу увогуле? Я только что рассказывал. Можеш повторити? А ты зараз у стосунках? Ні. Ні.
Вось, я спытаў, тому што я не чуў твою гісторыю. А была ў стасунках? Так. І як, колькі гадоў было? Табе. А колькі гадоў? Зараз? Не, ну добра. Гэта будзе доўга. Я маю на ўвазе, колькі гадоў у стасунках была? 4. 4 гады. І гэта, ну, спадабалася ці не? Нормально. Нормально. А яму? Думаю, больш прыемна. А, блін, ну гэта сумна зноwu гучыць неяк. Цябе. Ну, ну добра, мяне і драк зовут. Ну, у мяне, ну не ведаю, прыемна было прыемна, просто глупа, але прыемна было. Яна была малодшая за мяне вельмі, але не школьніца яшчэ. Да ладно. Мы ў Польшы, тут так можна жартаваць. Так, як сёнц. Ты про гэта жартаваў зараз? Ксёнз гучыць круто, так? Ёсць такое? Ксёнз гучыць як ніндзя. Ёсць такое? Не такое. Типа у Японіі гэта самураі і ніндзя, а ў Польшы гэта ксёнзы. Баявыя. Так. Хутка згвалцілі такую. Ну так, таксама трэба, каб ніхто не бачыў. Так, добра, што я хацеў сказаць? Яна была малодшая за мяне. У мяне такі типа досвед быў стасункаў на адлегласці. Это самае тупое, што можна было рабіць. Згодны? Згодны? О, Михайло, ты спытаў, што такое на адлегласці? На відстані, брат. Ну так. Гэтае пачуццё, калі ўкраінец не зразумеў беларуса. Зразумеў? Не, ну ты зразумеў, але ты спытаў. Ну ты перапытвай, ну а мабыць, ну вас не зразумеў. Ну Михайло, ну добра. Ясна. Я таксама не зразумеў квітня. Ну 1-1. Та як вы паміж сабой размаўляеце, на якой мове? Ой, это провокаційна, Михайло. Don't need answer. Если выпадки на российском. На российской? А у нас, а мы белорусы осуждаем такое. Мы белорусы такое не приймаем. Мы такое... Пробач. Так, ну добре. А у кого на адлеглости были стосунки, скажите? І як вам досвід? Ужасно. Вось, гэта хуйня поўная. І як скончыліся? Ну, 4 гады. Не, Так. Камусьці час сядзець у дуалінга. Прzepraszam. А як скончыліся, маю на ўвазе, ну, як вы там на адлегласці таксама там скончылі ці не? Як? Год былі на адлегласці, а потым сустракаліся нармалёва. А, і ўсё далей нармалёва было? Не, мы расстались. А, вы развіталіся толькі калі сустрэліся, так? Не слышишь вообще? Я чую. А что я не так сказал? Я тебе и чую. Ты кажешь, вы год были на адлегласці, а пасля сустрэліся. Я кажу, развіталіся, калі сустрэліся, так? Не, мы потым сустракаліся яшчэ 3 гады. Зноў на адлегласці? То бок, о май гад. Да что я не так разумею? Прабач, апошні раз. Нет, все. Вось так мне і сказалі ў апошніх стасунках. Ну, добра. На адлегласці вось вам таксама было жудасна, не спадабалася, мне таксама не спадабалася. Па-першае, таму што, яна карыянка. Північна чи Яна з паўднёвага Казахстану, калі вам цікава.
Не треба було гэта. Ну вось і ну па-першае разніца ў часе ёсць 5 гадзін. Яшчэ разніца ў ўзросце таксама вырашае, таму што я сябе старым вельмі адчуваў. Вось такое было, таму што вельмі шмат гэтае слово было скуф, вельмі шмат. А я не скуф увогуле, я не скуф. Гэта просто, гэта былі маніпуляцыі, каб я сябе адчуваў такім. У кого былі адносіны з чалавекам з вялікай разніцай ва ўзросце? О, у вас сапраўды былі? Давайте з вас, вы актыўны чалавек, скажыце, якая была разніца? 9 років. Як? 9 років. І гэта... Це не дуже багато. Не дуже багато. А хто быў старэйшы? Я. Вы старэйшыя, ну гэта ўвогуле ніхто не асуджае, калі дзяўчына старэйшая была. Усім похуй на жанчын-педафілаў, усім похуй. І колькі яму было гадоў? 21. 21. Ну, це нормально. Це нормально. Для яго гэта ўвогуле неяк круто. Ну, ми досі разом. А вы досі разам? А гэта для вас круто. А ён, конечно, попаў. Што? Може йому просто зараз... А зараз 22 яму? Колькі? 23? 30. 30? Блядь! Вы не дали яму пожить. Це була найкраща третина його життя. Найкраще, блін, ну я впевнений. Блін, ти так сказав, що жаншин-педофілів не осуджають завсюди. Так, Я так нема собрив. такого. Я ні разу не чув, як ось жаншину ксяндза затримали за педофілію. Там, а жанчыны ксёндзы ёсць? Не, блядь, это жарт. Не, ну я так... А, я забыл, что ты... Не, ну пробач, Да, пробач, да, я не я католик. Ну. Вегетаріанська церква, здається, є. В якійсь церков є там жінки. Ну, але там нема ксяндзов. З якихось різновидів християнства є. Гэта хлопчуки извращенцы, есть такое слово? Вичваренці. Вычварэнцы? Блядь. Гучыць классно. Вычварэнец? Ты вычварэнец, добра. У Італії. Як город Вычварэнца. О. Старажытны горад у Італіі. Поедем у Вычварэнца. Будем трахаться. Так, ну, а у кого было такое, калі вы развіталіся і зноў зышліся? О, у вас такое было. А вы ведаеце, што калі развіталіся, вось я такое думаў, што развіталіся, гэта калі развіталіся з чалавекам у псіхалогіі, кажуць, гэта як перажыць смерць роднага чалавека. Вы чулі такое? Гэта атрымліваецца, калі вы зноў сышліся, гэта некрафілія ўжо. Ці што? Чи Пасха. Добре. Знову, штось сьогодні християнський випуск у нас. Шмат християнства. Ну добре, калі ми про спаткання, наступне питання, саме таке цікаве, у Твіттері було апошній час, хто повинен платити і, ну, на спаткання. Хто повинен платити? Дзяўчына, наприклад, кажуть, дзяўчына, калі за вас платять і вас не питають про гэта, гэта так само няёмка. Тому что я себе уже няёмка адчуваю, калі я плачу за дзяўчыну, тому что я такі, ну, я прачытаў пра ўсе гэтыя, што дзяўчыны незалежныя і гэтак далей, нельга плаціць за дзяўчын. І я калі плачу, я гляджу на дзяўчыну і спрабую па яе твары зразумець, там, ці, ну, для яе гэта нармалёва ці не нармалёва. Калі яна такая... Тады я такі добра. Не, ну слухай. Ну, у Європі з гэтым могуць быць праблемы, але у меня тут праблемы няма, тому што моя дзяўчына з Беларусі. Я вось такое чуў, што вось, памятаеш, мы рабілі, і нам дзяўчына адна сказала, што ёй не падабаецца ў Тіндеры ў Варшаве і ісці на спатканні з палякамі, таму што яны не плацяць. Яны не плачуць, так. Не сумуюць. Так, яны не плацяць і за дзяўчыну, і за сябе. А вось, напрыклад, нашы беларусы, украінцы... Яны не плацяць ні за дзяўчыну, ні за сябе. Да. То прыходзяць пажраць і такі... Чэсць. Так, ну, вось, яны не плацяць. А беларусы, украінцы, расіяне плацяць за дзяўчыну.
і плачуть. Ну, спочатку платять. Ну, спочатку платять. Платять, і тому з імі больш прыемна так спаткацца. Гэта праўда, так? Дзяўчын? Не заўсёды? А што не заўсёды, скажыце? Як бывае? Поляки иногда платят тоже. Ну, гэта... Белорусы иногда не платят. І украінцы... Украинцы тем более не платят. Ой, як класно. Михайло, ну, что скажете? Ваш выход. Україна це Європа. На кшталт ми знайшлі у чим. Добре Каханка. питання. Каханка, а є каханка ці любовник? Каханка. Так кажуть, каханка? Каханка. І Сапраўды каханець. так кажуть, каханець. Хто був каханцем? Блін. Каханкам. Каханкам. Хто був каханкам? Каханка гэта... Што это? Ну, типа, ёсць муж, Ну, ну, гэта... а ёсць той, каго ты кахаеш, каханак. Вось, чалавек, з якім на баку. Ці быў такі досвід? Михайло быў? Што ты быў кім? Каханцам быў? А, ну зразумеў, ну да, лагічна. Так, а як гэта досвід? Ну, типу... Прыемны. Прыемны? Він платить, тобі не треба платити. Їбеш і все. А, блін, клас. Тобі не треба за нею входжувати, дарити подарунки. А, ён гэта робіць муж. Лучше молчать, я считаю. Не, ну хобі, ну не. Блін, ну добре, тут уже політичні спречки пішли. А ви не усе чули, що було, так? Так, я пересказую. Можем разыграть сценку. Треба, ось дівчина з Петербурга, хлопець з якого України. міста? З Харкова. Так, і ён каже про те, що ён каханкам був, і яна каже, а мені здається, що треба про гэта мовчати. І ён каже, ось так у вас у Росії роблять. Воу, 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 воу! Я родилась в Киеве. А, у Киеве? А, и ты из-за этого переехала сюда? Это не норм, я считаю. А, быть каханком? Ну, это не норм для женщины. Коханкою можна. Но и не надо вот это вырезать, пожалуйста. Не, ну добре, это не норм. Не хвалюйся, В Кривацкий. Киеве нормальные люди. Як якраз в Києві їздив. Не, а ти ну добре, ти осуджаєш. Не, я так, почекай. Ти осуджаєш то, що ён був каханком, але гэта не яго ж праблема, гэта ж больш пра жанчыну, ну і гэта і таксама яе выбар, не? І, ну вось, напрыклад, калі хлопец, муж, будзе змяняць жанчыне, гэта ж ён вінаваты, а не дзяўчына, якая з ім змяняе. Не? Так, згодны? Я спецыяльна прыклад з мужчынай прывёў, таму што я пачуў, што калі я пра жанчыну сказаў, усё-такі... Я такі, трэба штосьці пра мужчыну сказаць. Ну вось, разумееш, то бок Михайло ні ў чым не вінен. Правильно? Да. То бок Михайло можна не забіваць. Да. Михайло. Михайло Малайчына сознал. Михайло Малайчына. На самой справе, ну, што зрабіў Михайло? Даў дзяўчыне тое, што яна жадала. Ну што, правильно? Дзякуй. А мне здаецца, мэта жыць увогуле... Михайло добраахвотнік такі, дапамагае людям, якія ў бядзе. Блин, Михайло, дзякуй табе, што прыйшоў. Так. Я памятаю, калі мы упершыню тэму стасункаў бралі з беларусамі, сидзелі тут, і я спытаў, а хтосьці змяняў, і беларус такі, ніколі такого не было. Нібы по Конституцыі усе жывуць, і ўвогуле нічого не робяць такого дрэннага ў жыцці. Памятаеш, так і было? Было такое. Было такое. І я такі думаю, што? І ні хлопцы, ні дзяўчыны не змянялі. Беларусы такі, ну, мы будзем пакутваць у стасунках усё жыццё. Мы моногамныя. Один прэзідэнт, один... Одна нацыя, один партнёр. А ў каго, хто ў стасунках шчаслівыя стасункі? Ой,
Блін, не, почекай, не, ви хлопаєте вже, я не почув коки, тільки двоє стосунків. Ви разом прийшли? Ну, блін, ну, конечно. Я вже бачу, як моя дівчина буде глядіти в цей момент, і така, чому ти не хлопав? Ну, я пакуль не быў у шчаслівых стасунках, але я чакаю, што гэта калі-небудзь будзе праз гадоў 10, калі я ўжо зразумею, як гэта працуе, калі я адкрыюся, так і будзе. А што вы робіце ў шчаслівых стасунках? Вы, мабыць, яшчэ і здаровыя людзі. Ну, нет. Просто, что бывают сложности всегда у всех, но когда... Ну, не знаю, мне кажется, у нас все складывается просто потому, что Никита супер идеальный. Ну, Бля, ніхуя себе. Микита, добра, ти розкажи, калі ласка. Блін. А як гэта атрымліваецца, што ты ідэальны? Родился. просто идеальная семья, знаете, эталонная, а я к психологу хожу. Блін, а у яго ўсё ідэальна, а у цябе, а ты да псіхолага ходзіш. Да, потому что мне нужно еще стремиться к этому здоровью. Ну, гучыць, Микита, ну ты... Ага. Круто ты придумал, Микита. Но я просто чуў, вось, я чуў, што калі ты нездоровы, цябе тянет да нездорового человека. Вы чулі такое? Не чу... блядь, ніхто не чуў. Я не ведаю, мы увогуле ў розных мірах жывем. У беларусах нічога, толькі добры досвед у стасунках. Толькі ідэальныя стасункі ў беларусаў. Ідэальныя сем'і. Ідэальныя сем'і і псіхолагі. І прэзідэнт. Што кажется? Што кажется? Долгополо. Я не ведаю, ну это... Хто не ў стасунках, пахлопайце, ласка, ёсць такі? Ну, уже пыталі. Не, ну, я просто удакладніць. Як вы зараз, ці шукаеце вы каго-небудзь в стасунках, і калі шукаеце, то як? Хто шукае? Хто не ў стасунках і шукае кого-небудзь? Хто у стасунках і шукае? Дякую за подказку. Ну, такое таксама бывае. Блін, сёння ж навіна была, што з'явілася прыкладанне знаёмстваў спецыяльна для беларусаў. Чуў хто-небудзь пра гэта? Называецца... Ну ладно, Кому значит, гэта пиздел. патрэбна? Не, я про те, што нікому не патрэбна гэта. Знаёміцца з беларусам в пізду. І ты там пішеш, там такое правило, беларус першы павінен напісаць. Не, мне просто спадабалася тое, што прыкладанне называецца від. Від. Ну, типа как вітаначка, від. Від. І гэта вельмі нейкі мудацкі неймінг, насамрэч. Тому што ён сугучын з віч. Ну, від, віч. Типа, дзе вы пазнаёміліся? Ну, дзякуючы вічу. Ведаеш, Т9 выправіў. Тебе подобается у стасунках? У стасунках мне... Так, мне падабаецца ў стасунках. Першае, глядзець што-небудзь. Другое, жартаваць. Мне падабаецца жартаваць. Мне падабаецца, калі дзяўчына смяецца з жартаў. Калі не смяецца, ну, тады я спрабую пасля яшчэ. Ну, я не спецыяльна, ну, атрымліваецца. Я не спецыяльна такі, ой, зараз будзе жарт, паслухай, пачуй. Вось, напрыклад, мой любимый жарт. Я люблю, напрыклад, мы дома, і, напрыклад, я хожу ў штанах. І я у моманце такі дастаю чэлес з штаноў, але ён такі, ну, не ў стаяку. Просто вялы чэлес. І вось так, ён звычайна вісіць з штаноў, але штаны, типа, на мне. І гэта не адразу бачна, і ты з чалавекам размаўляеш, не было ўсё добра. І ў адзін момант я такая... І вось гэта вось такія жарты ў мяне. Дзякуй вялікі. Я камедыянт, вось такія люблю жарты. Я сам живу, а нет, тоже так и жартую. О, вось так жартуеш, то ж саме, але сам з сабой. Ну добра, ну мне так само падабаецца. Клас, мы з тобой разам павінны жыць, мне здаецца. Аднолькавыя жарты. Мне дарылі Nintendo Switch.
у гэтых стасунках. Клас. О, і гэта... А я ў адказ так вельмі танны падарунак даў. Ну не, я там духі, але яны не такія вельмі, ну, дарагія былі. Але пасля я падарыў класны падарунак. Лего. Што? Гэта класна! Гэта Лего быў... Клас, дзякуй, Мікіта. Не, Лего, пачакайце, не просто Лего, а Лего механік. Гэта, ну, вельмі вялікая Лего. Вы разумееце, так? Гэта там, ну, ты разумееш, гэта там, ну, па-першае, дорага каштуе. І гэта машина Porsche 911. Клас? Подарив Porsche 911, но є нюанс. Я зразумеў. Про теракт. Тебе дзяўчына падарыла Nintendo Switch, а мне дзяўчына падарыла дазвол набыць Xbox сябе. Ну, адразу бачна, што твоей дзяўчыне больш гадоў. Адразу зразумела. Ну, блин. 40 сказав. Блин, а які самый тупы падарунак быў вам у стасунках? У кого быў самый тупы? По-любому быў такі. Тупы падарунак быў? Да, у меня. Так, які? А гэта не ад Мікіты, не ад Мікіты? Ад Мікіты, так, давай. Мы полетели в Амстердам. Так. Мне очень нравится, ну, Амстердам, тюльпаны и все такое. И мы когда уже улетали оттуда, были в аэропорту, я пошла в уборную. Ага, ой, место для подарунков, так? І зробила йому подарунок. Так. Там уже стоит с тюльпанами, дарит мне их и говорит: блин, я знаю, что ты так хотела тюльпаны, я не успел тебе их купить в городе. Я их принимаю, и мы вдвоем стоим, рассматриваем их и просто восхищаемся, какие они не такие, как в Беларуси. Тюльпаны? Да, и понимаем, что это искусство. Почекай. А я не зрозумів. Гэта Мікіта купив, а Мікіта так само зрозумів разом з тобою? А, ти сам не зрозумів одразу? Мікіта ідеальний хлопець, ти кажеш? Ідеальна сім'я? Микита, доброго польоту. Мікіта, ну ти справді крутий чоловік. І що я б заховав такий подарунок. Засунула в чемодан, и они до сих пор есть дома. Во, клас. Ви спочатку, ой, ніяк у Білорусі. Ви справді так перше, що подумали? Потому что они такие необычные. Просто как будто не натуральные. Яны были силиконовые, не тканинные, а такие. Ага, силикон. Яны нават коли їх трогаєш, яны як натуральні, але Все зрозуміло, Микита. А я ему подарила Лего Ламборгини. О, Лего Ламборгини, ну весь класс, это классно. И вы собрали разом? Он один. А, нет, вместе. Но из-за того, что я помогала, оно не ездит. Ну добре, цікаво. Михайло, так, час подарунків. Вибирай, що ти хочеш. Ой, того, чого в мене немає. А вийди сюди, наденеш тоді? На камеру. Ні, ну добре. А покажеш глядачам, покажеш? Блін. Так, наступний подарунок. А хто там ще? Ось ідеальна пара. Так, Чакай, мне подається для ідеальної пари. А, так, ось. Для вас. Ось можете погуляти у гэты, что это, теннис и литература. Так, это вам. И ти вы хотите ось кепку? Нет, кепка мне сразу не понравилась, я же сказала. А, ты ничего не отрымаешь. Тогда мне... Я думал, кто это? Ну, добре, передавайте ось. Їм, Осторожно будь ласка. тільки. Ось, осторожно, так. І засталася ось така кепка. Ось така кепка. Пропоную взяти, тому що таких більше нема. Ну, вам зараз, почекайте, коли ніхто не буде. Але коли поїдете у Пітер. Ні, ну ви мало розмовляли, тут більше було розмови, так? Все? Можно твой номер? Так, ось гэта я даю. Все, тоді як вас зовут? Іра. Іра, тільки тому, що ви з Києва.
Ну добре, жартую. Гэта вам. Іра, а покажете, вам ідзе ці не? Так, покажите усім. Гэта, ну вось, на дзяўчыне не так, ну, дрэнна выглядае. Клас. Іра, ну, блин, ну, ку-ку-ку, конечно, так. Дякую всім, хто прийшов. Вялікі дякую. Дякую, що прийшли.